Вітаю, гэта выданне навіну на Белсаце і я, яго вядоўца Наста Печанькова. Лукашенко заклікаў даць магчымасць працаваць беларускім пенсіянерам. Такая заява дыктатара прагучала падчас нарады, прысвечанай удасканаленню сацыяльнай палітыкі краіны. Кажучы пра жаданне пенсіянераў працаваць, дыктатар прызнаў попыт на рынку працы на такіх спецыялістаў, а таксама паабяцаў, што такія людзі будуць атрымліваць поўныя пенсійныя выплаты. Тады, як раней, дзейнічала пэўнае абмежаванне. Те, кто может работать, они сами предлагают свои услуги на рынке труда. Что здесь плохого? Притом в 55-60 лет, как у нас уходят на пенсию, даже в 65 лет. Ну что это за пенсионер? Это человек, который еще может работать. Акрамя сацыяльнага падтрымання пенсіянераў на нарадзе абмеркавалі дапамогу шматдзетным сем'ям, людзям з інваліднасцю і дзецям-сіротам. Паводле Лукашэнкі, эканоміка краіны дазваляе накіраваць на гэтыя мэты дадатковыя грошы з бюджэту. Аднак, на думку дыктатара, гэта не павінны быць, цытата, верталётныя выплаты. У Рэчыцы пачаўся суд над палітзняволенай Палінай Шарэнды-Панасюк. Пасяджэнне павінна было адбыцца учора, аднак сарвалася з-за прыезду дыпламатаў, якіх не пусцілі ў залу суда. Шарэнду-Панасюк пачалі судзіць трэці раз, нібыта за злоснае непадпарадкаванне адміністрацыі калоніі. Суддя Рэчыцкага района будзе той же самы, які даў Паліну год таму год зняволення. Фактычна ніякіх думак, што нешта зменіцца, няма. Паводле радыёрацыі Шарэнда-Панасюк падчас пасяджэннем выказала недавер суду і адмовіла ў здымцы БТ. Пры гэтым маці палітзняволенай і дыпламатаў, што прыехалі падтрымаць жанчыну, не хацелі пускаць у судовую залу праз нібыта адсутнасць месцаў. Тады Паліна пастанавіла, што адмовіцца ад удзелу ў пасяджэнні, калі тыя не змогуць прысутнічаць падчас працэсу. У выніку палітзняволеную даставілі ў псіхіятрычны шпіталь у Гомлі, а праз гадзіну прывезлі назад. Новыя правілы ўручэння позваў на вайсковыя зборы пачалі дзеяць у Беларусі. Цяпер апавяшчаць вайсковаабавязаных будуць за 7 дзён, а не 10, як гэта было раней. Змены прадугледжаныя ў палажэнні аб парадку праходжання вайсковых і спецыяльных збораў. Адпаведную пастанову апублікавалі на нацыянальным прававым партале. Акрамя тэрмінаў атрымання позвы зменіцца і парадак афармлення пастаяннага пражывання за межамі Беларусі для маладзёнаў. Раней юнакам 16 гадоў для гэтага была неабходная даведка з ваенкамату. Цяпер жа дакумент будзе выдавацца 17 гадоў. Расійскія вайскоўцы нанеслі ракетны удар па Мікалаеве. У выніку атакі 1 чалавек загінуў, дзесяткі пацярпелі. Паводле кіраўніка абласной ваеннай адміністрацыі Віталя Акіма, імаверна, горад абстралялі ракетамі тыпу С-300. У адным з жылых раёнаў пашкоджаны рэстаранны комплекс і гандлёвыя павільёны, прыватныя дамы і аўтамабілі. Адбылося ўзгаранне на плошчы больш за 1400 квадратных метраў. У выніку абстрэлу загінула адна асоба, яшчэ прынамсі 23 пацярпелі. Расія паглыбляе вайсковае збліжэнне з Паўночнай Карэяй. Уладзімір Пуцін унёс у Думу законапраект аб вайсковым партнёрстве з Карэйскай Народнай Дэмакратычнай Рэспублікай. Дакумент прадугледжвае ўзаемную вайсковую дапамогу ў выпадку, калі адна з краінаў будзе ў стане вайны. Акрамя гэтага, ў законапраекце адзначаецца, што бакі пагаднення павінны развіваць усебаковае партнёрства на прынцыпах павагі дзяржаўнага суверэнітэту і тэрытарыяльнай цэласнасці. Раней выданне Washington Post са спасылку на афіцыйных украінскіх асобаў паведамляла, што на тэрыторыі Расіі цяпер застаюцца і трэніруюцца некалькі тысячаў паўночнакарэйскіх пехацінцаў, якіх да канца года плануюць адправіць на лінію фронту ва Ўкраіну. Пры гэтым выданне адзначала, што частка арміі КНДР, у тым ліку афіцэры, ужо трапілі на ўкраінскую тэрыторыю. Трагедыя смяротным сыходам. У аграгарадку Сенніца, што пад Мінскам, у пажары загінулі 2 дзяцей. Узгаранне адбылося ў жылым доме на вуліцы Высокай. Паводле прэс-службы МНС, падчас тушэння пажару ратаўнікі знайшлі цела 2 дзяўчынак 2018-2021 гадоў нараджэння. Падрабязнасці трагедыі падае следчы камітэт. У ведамстве заявілі, што падчас узгарання бацькі дзяцей былі ў суседнім пакоі у стане алкагольнага ап'янення. Маці непаўнагадовых выбегла на вуліцу, пакінуўшы малых у доме. Бацька спрабаваў пагасіць пажар. Цяпер ён у больніцы з апёкамі цела. Па факце здарэння следчы камітэт завёў крымінальную справу. Папярэдняй прычынай пажару стаў падпал фіранкі старэйшай дзяўчынкай. На больш чым 2000 настаўнікаў паменшыла ў беларускіх школах за апошнія 5 гадоў. Сітуацыю з педагагічным складам установу адукацыі прааналізаваў тэлеграм-канал «Матолька памагі». Гэтак у 2019-20 годах у краіне было больш за 67 тысячаў настаўнікаў, а ў навучальным 2023-2024 годзе іх колькасць скарацілася на 2107 асобаў. Найбольшы адток кадраў назіраецца сярод настаўнікаў замежных моваў і музыкі. Далей ідуць выкладчыкі беларускай мовы і матэматыкі.
Такія звесткі тэлеграм-канал прыводзіць, аналізуючы інфармацыю Белстату. Паводле маніторынгавай групы ў сферы адукацыі і САНС асноўнай прычынай скарачэння колькасці настаўнікаў у школах і гімназіях сталі рэпрэсіі і гэтак званая забарона на прафесію для нелаяльных рэжыму асобаў пасля 2020 года. На гэтым я з вами развітваюся. Захвачваю ставіць лайки, каментаваць і дзяліцца нашым выданнем, калі гэта для вас бяспечна. Асноўныя падзеі дня глядзіце ў аб'ектыве. Усяго вам добрага і беражыце сябе.